Яна была сапраўдным дзіцём цудам і ўжо ў 7 гадоў паказала свету, што значыць мець прыроджаны талент. Яна зачаравала еўрапейскую публіку сваёй скрыпкай і стала сімвалам з жаночага таленту і настойлівасці, за што і атрымала мянушку «Паганіні ў спадніцы». Як яна гэтага дасягнула і чаму яе гісторыя дагэтуль натхняе нас? Мяне зовут Настасья Суханосік, і вы на канале Гродна 1127. І сёння ў цыкле «Градзенкі» вы даведаецеся пра Багумілу Юзефовіч-Бароўскую. Заставайцеся з намі, каб даведацца пра неверагоднае жыццё гэтай адоранай музыканткі. 1828 год. Гродна. У сям'і Юзефовічаў нараджаецца дзяўчынка. Ёй даюць імя Багуміла, што значыць «Богу мілая». І сапраўды здавалася, што само неба дабраславіла яе незвычайным дарам, абсалютным слыхам і выдатнымі музычнымі здольнасцямі. Лёс не песціў маленькую Багумілу. Яна рана страціла бацькоў, а гісторыя нават не захавала для нас звестак, кім жа яны былі. Выхаваннем дзяўчынкі займаўся старэйшы брат. Менавіта ён першы заўважыў талент дзяўчынкі і пачаў вучыць яе граць на скрыпцы. Уявіць сабе, у той час, калі ўсе шляхетныя дзяўчынкі вучыліся граць на фартэпіяна, наша гераіня выбрала інструмент, які лічыўся выключна мужчынскім. І вось першы трыумф. У 7 гадоў сакавіку 1835 года Багуміла выступае ў Вільні разам з вядомым скрыпачом Ігнацыем Рэўтам. Уявіце сабе гэтую карціну. Маленькая дзяўчынка са скрыпкай на вялікай сцэне, сотні вачэй глядзяць на яе. І яна зачароўвае ўсіх, ды атрымлівае першыя гучныя апладысменты. Талент Багумілы развіваўся імкліва. Праз 2 гады яна ўжо іграла канцэрт на варыяцыі П'ера Радэ, чые лірычныя творы для скрыпкі былі вельмі папулярныя ў 30-е гады 19 стагоддзя. І ў выніку ў 1841 годзе, калі ёй было 13 гадоў, яна скарыла Санкт-Петербург. Менавіта тады яе ўпершыню і назвалі «Паганіні ў спадніцы». Пачаліся канцэрты ў самых розных гарадах. Пра яе пісалі газеты. Яе выступы абмяркоўвалі ў салонах. Нават сам Станіслаў Манюшка, бацька польскай ды беларускай оперы, прысвяціў ёй артыкулы, захапляючыся яе талентам. Яна выступала ў Варшаве, Вільні, Мінску, ну і, вядома ж, у родным Гродні. На жаль, многія старонкі біяграфіі Багумілы застаюцца загадкай. Мы не ведаем дакладна, як скончылася яе жыццё. Вядома толькі, што яна пайшла з жыцця каля 1865 года ва ўзросце блізу 37 гадоў. Але яе гісторыя працягвае натхняць і сёння. Яна даказала, што для сапраўднага таленту няма межаў ні геаграфічных, ні гендерных. Спадзяемся, што знойдуцца руплівыя даследчыкі і даследчыцы, якія яшчэ адкрыюць больш пра жыццё гэтай проста неверагоднай жанчыны. Сябры, калі вам спадабалася гісторыя пра нашу славутую зямлячку, то не забудзьцеся паставіць падабайку і падпісацца на канал Гродна 1127. Мы працягнем расказваць вам пра выдатных жанчын нашага горада. А цяпер хутка пабачымся. Пакуль!